11 ліпеня, субота, у Беларусі 21 гадзіна. Аб'ектыў, галоўнае інфармацыйнае падсумаванне дня на Белсаце. У студыі для вас працую я, Валер Руселік. Вітаю спадарства, і мы пачынаем. Усё па часнаку. Штаб Виктора Бабарыкі рыхтуе на выборы 100 тысяч назиральников. Будет организовано обучение наблюдателей. Любой может получить инструкцию. На сайте все очень подробно расписано. Дагрукацца да Лукашэнкі. Маці 328 і зноў абвяшчаюць галадоўку. Это геноцид. И погибают молодые люди. Ведь сегодня наркомания помолодела. Труцілі і хлусілі. Экалагічная катастрофа на Нёмне была выкліканая ўсё-ткі не гарачым надвор'ем. У ваду зливали нафтапрадукты. Начат административный процесс по нашему обращению. 100 тысяч назіральнікаў збіраюцца выставіць на выбары па ўсёй краіне актывісты ініцыятывы «Сумленныя людзі». Кампанія атрымала назву «Усё па часнаку» і заклікае запісвацца ў назіральнікі, каб гэткім чынам адстойваць сваё права на выбар. Пра гэты ды іншыя спробы беларусаў абараніць свой голас. Кирилл Смяглікаў. Кампания «Все по чесноку» от инициативы «Честные люди» собирается скировать 100 тысяч назиральников на все 5767 выборчих участков краины. Все, что треба, заполнить Google форму на сторонце инициативы. Назиральником может стать любой охвотный. Главное назбирать 10 подписей за свою кандидатуру. Будет организовано обучение наблюдателей. Любой может получить инструкцию. На сайте все очень подробно расписано. Очень важно понимать, что сейчас будущее в руках каждого человека. И если вы готовы принять на себя ответственность за свое будущее, стать наблюдателем, к этому присоединить своих друзей, знакомых, коллег и всем рассказывать, как не допустить фальсификации, то у них нет просто шанса реально не допустить нас, наблюдателей. Ранее больше за 2000 сябров инициативы «Честные люди» подали заявы на улучшение в участковой комиссии. Але лічыць голосы пропустили только 12 особов. Так само штаб Бабарыкі атрымаў отказ на скаргу о проверке амаль 200 тысяч непрынятых подписаў. ЦВК зазначила, что выборчы кодекс не прадугледжвае механізмаў абскарджвання. Штаб з адказам не згодны і скіраваў скаргу ў суд Маскоўскага району Менску. У Магілёўскай вобласці чальцы камісіі ў ЦВК не ведалі, што каардынатар ініцыятыўнай групы уваходзіць у ініцыятыўную групу. І з гэтай нагоды не залічвалі подпісы за прэтэндэнта Цапкала у Ленінскім і Акцябрскім раёне Магілёва. Той ж адбылося і ў Бабруйску. Паводле Алексея Кірыенка, які ўжо склаў скаргу на неправамоцнае дзеянне, забракаваных з гэтай прычыны подпісаў можа быць ад 5 сотняў да некалькі тысячаў. Я думаю, это плохое взаимодействие с ЦИКом, то есть с центром, с Минском. Значит, ЦИК передавал списки инициативной группы. Я думаю, просто не включили туда координаторов. Я не знаю, каков масштаб этой ошибки. Пока выявлено только в Бобруйском районе, но мы на опережение подали заявление в Могилеве, и я, и другой координатор, мой коллега, на случай, если такое было у нас. А ў сталіцы подпіс сябра ініцыятыўнай групы Цапкала Андрэя Слабка, які займаўся зборам подпісаў і асабіста ўнёс подпіс за сябе, прызнаны сфальсіфікаваным. У ЦВК патлумачылі, што аўтограф сапраўдны, а вось дату, маўляў, паставіў іншы чалавек. Мы очень благодарны и признательны всем сторонникам, всем членам инициативной группы и также активистам штаба за то, что они активно включились в поддержку своих подписей. Ну, вы знаете, что через сайт Void Цепкала Бай больше 70 тысяч подписей подтверждено. Мы также нашли взаимопонимание в Центре избиркоме и очень рассчитываем, надеемся на разумное отношение к этому вопросу и к тому, что все-таки мы сможем пройти во второй этап предвыборной кампании и зарегистрировать кандидата. Так само штаб Цапкалы пракаментаваў відэа, якое нядаўна з'явілася на адным з тэлеграм-каналаў і на якім падобны да Валерыя Цапкала мужчына мае сексуальныя зносіны з двумя жанчынамі. Паводле Алексея Урбана, надзвычай кепская якасць роліку сама адказвае на ўсе пытанні. Гэтае відэа хутчэй за ўсё з'явілася ў працяг канфлікту Цапкалы з бізнэсоўцам Сэдатам ІДЖ. Прынамсі, апошні пагражаў апублікаваць падобны кампрамат. Прэтэндэнт на прэзідэнцтва Валерый Цапкала звяртаўся ў пракуратуру з нагоды хлуслівага сведчання Садата ІДЖ. Кирилл Смяглікаў, Белсат. Акцыі салідарнасці з рэпрэсаванымі беларусамі працягваюцца па ўсім свеце. Гэтак у амерыканскім Маямі тамтэйшыя нашыя суайчыннікі выйшлі на мітынг ужо ў 4-й раз.
А ў швейцарскім Берне на акцыю прыйшлі паўсотні чалавек. У Лондоне ланцуг солидарности расцягнуўся на километр. Выйшлі людзі і ў Брусселі. Я ганаруся сваёй краінай, потому что я думаю, что беларусы гэта годная нацыя і што наша краіна яна можа і павінна маць свабодныя выбары. Гэта наше права. Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Акцыя ў сэрцы аб'яднанай Еўропы адбылася на плошчы Шумана каля будынку Еўрапейскай камісіі і была арганізаваная тамтэйшым грамадскім аб'яднаннем група чараўніцы. Сярод паўсотні ўдзельнікаў ладную частку склалі і ўласна бельгійцы, якія на знак салідарнасці далучыліся да мясцовых беларусаў. Белсат распавядаў пра экалагічную катастрофу, якая ў чэрвені здарылася на Нёмні ў ваколіцах горадні. Тады рыба, як ашалелая, папросту выскоквала з вады і памірала на беразе. Гінулі і птушкі, ды бабры. Улады супакойвалі, маўляў, усяму віною гарачае надвор'е і недахоп кіслароду ў вадзе. Аднак выявілася, што гэта няпраўда. Тэму працягне Юлія Лабанова. Гэтак выглядалі ваколіцы Гарадзеншчыны напрыканцы чэрвеня. Вада ў Нёмане зацягнулася плёнкай, а мёртвая рыба пакрыла 20-метровы адцінак берагу. Рыбы очень много было. И вонь была. От чего она? Сярод магчымых прычынаў эколагі называлі дзейнасць браканьераў, кіслароднае галаданне рыбы за гарачага чэрвеня і сцёк хімічных рэчываў. Эколагі заўважылі ў вадзе цёмную субстанцыю, што дзень не адмывалася ад рук, але і не мела характэрнага хімічнага паху. Пазней на беразе з'явіліся кавалкі мікрапластыку. Микропластик опасен тем, что ни одна система очистных сооружений его не может просто улавливать. Микропластик перемалывается на очень мелкую фракцию на камнях, и начинает попадать и в воду, начинает попадать в организмы животных, также вместе с пищей попадает в организмы и человека. Лабараторныя даследаванні паказалі, што ў ваду трапілі нафтапрадукты. Гарадзенская інспекцыя прыродных рэсурсаў пацвердзіла, што зліў у ваду не санкцыянаваны. Что это может быть и чья это вина, мы получим ответ от нашего районного комитета природоохраны. Они занимаются этим вопросом. Начат административный процесс по нашему обращению. Крыніцаю забруджання сталася ліўневая каналізацыя. Расследаванне інцыдэнту працягваецца, а ваду на адцінкі ракі ўдалося ачысціць. Юлія Лабанова, Белсат. Актывісткі руху «Маці-328» абвяшчаюць галадоўку. Яны патрабуюць сустрэчы з Александром Лукашэнкам, стварэння незалежнай камісіі і перагляду судовых выракаў іх дзецям. Жанчыны называюць несправядлівымі шматгадовыя тэрміны зняволення для маладзёнаў, асуджаных паводле наркатычных артыкулаў. І падкрэсліваюць, на скрайні крок іх вымушае бяздзейнасць і абыякавасць уладаў краіны. Падрабязней Галіна Абакунчык. И не знаю, как тебе помочь. Тяжело. Такое чувство, будто вырвали полдуши. Алла Берналь чакае сына 3 гады. Напярэдадні свайго вяселля 26-гадовы Александр Катоўскі быў асуджаны на 14 гадоў зняволення паводле так званага наркатычнага артыкулу. Такое абвінавачанне жанчына называе несправядлівым, а пакаранне неадпаведным. Мы видим, что наши дела все сфабрикованы, и срока очень большие, очень жестко обошлись с нашими детьми. Тем более, что возраст очень продуктивный, то есть дети садятся на 14 лет, они повыходят в 40 лет, и они не успеют восстановиться, чтобы восстановить свою жизнь, создать семьи. Алла Берналь і ейная паплечніца ў бядзе Алена Кузьміна, маці Кірыла Дарыса, таксама зняволенага на 14 гадоў, разам збіраюцца галадаваць. Потом стенд те, которые воспитываются детки без отцов. У нас же тоже такие есть. Жанчына кажа, што страцілі надзею быць пачутымі ў кабінетах улады, у дзверы якіх грукаюцца ўжо некалькі гадоў. І дадаюць, наркотыкі – праблема не толькі іхных сем'яў. Маці хочуць давесці гэта грамадству, у тым ліку праз галадаванне. Гибнет целое поколение. И вот нам бы хотелось вот это хождение по кабинетам многолетнее привести к тому, вот даже наше правительство, нашего президента, чтобы он понял, что это не просто вирус, что это геноцид. И погибают молодые люди. Ведь сегодня наркомания помолодела. Сегодня 12, 13, 14 лет дети употребляют или пробуют. А кто-то остается с этим навсегда.
Это готовый материал, чтобы пойти опять в наши тюрьмы. Рух «Маці-328» аб'ядноўвае каля 80 жанчын, чые дзеці ў юнацкім узросце адбываюць пакаранне тэрмінамі ад 10 до 20 гадоў. Разам яны ўжо галадавалі на знак пратэсту ў 2018-19 годах. Ім удалося дамагчыся змякчэння часткі прысудаў. На 2 гады зніжанае мінімальнае зняволенне паводле 2 частак артыкулу 328. Адносна яго пачала дзейнічаць амністыя. Але праблема патрабуе больш глыбокага развязання, кажа юрыстка Вольга Кавалькова, якая даследавала праблему. Тут пытанне ўвогуле судова-правовой сістэмы, якая ў Беларусі не працуе. Таму, канешне, усе патрабаванні, якія ставяць сваякі, яны не толькі з-за таго, што вялікі тэрмін, а з-за таго, што яны ўвогуле не разумеюць, ці здзейснілі іх дзеці нейкае злачынства, ці вінаватыя яны. Паводле артыкулу 328 сядзіць значна частка вязняў беларускіх турмоў. Абсалютна большасць асуджаных асобы ад 16 до 30 гадоў. Часцей за ўсё гэта іхнае першае зняволенне, а сярэдні тэрмін складае каля 8 гадоў турмы. Акрамя стварэння незалежнай камісіі ды перагляду судовых выракаў, рух «Маці-328» патрабуе сустрэчы з Александром Лукашэнкам. Галадаваць яны пачынаюць 16 ліпеня. Галіна Абакунчык, Белсат. І напрыканцы выдання перанесемся ў Сербію, дзе грамадзяне выйшлі на вуліцы, патрабуючы адстаўкі прэзідэнта краіны. Мірныя акцыі распачаліся на пачатку тыдня на знак пратэсту супраць уведзенай каменданцкай гадзіны ў Белградзе, аднак неўзабаве перараслі ў антыўрадавыя выступы. Анастасія Русецкая. Слезатечны газ і гумовыя дручкі паліцыі ў адказ на камяніды бутэлькі дэманстрантаў. Пратэсты ў Сербіі супраць палітыкі прэзідэнта, скіраванай на барацьбу з распаўсюдам каронавіруса, не суцішваюцца ўжо некалькі дзён. Напярэдадні вечарам у Белградзе група пратэстоўцаў прарвалася ў будынак парламенту. Калі з'явіліся правая група, я сышоў. Раней я хадзіў амаль на кожны пратэст. Мне спадабаўся пратэст, які адбыўся 2 дні таму, калі студэнты і моладзь сядзелі на вуліцы. Самае страшнае, што гэтыя пратэсты падтрымліваюцца тымі, хто разбурыў нашу краіну. Некаторыя лідары апазіцыі заявілі, што гвалт быў справай рук ультраправых нацыяналістычных дэманстрантаў, кантраляваных урадам, з мэтаю дыскрэдытацыі мірных выступаў. Александр Вучыч у арганізацыі пратэстаў абвінавачвае сваіх палітычных апанентаў. Мы не будзем чапаць нікога, хто мірна сядзіць ды пратэстуе. Людзі, якія не дзейнічаюць супраць дзяржаўных інстытутаў, не пацярпяць. Мы будзем рэагаваць толькі на хуліганаў, на тых, каго яны. Апазіцыя туды прывялі, спадзяючыся захапіць уладу. Дэманстрацыі разгарэліся ў аўторак пасля абвяшчэння ўладамі каменданцкай гадзіны ў Белградзе на выходныя ў сувязі з пагаршэннем эпідэміялагічнай сітуацыі. Пратэстоўцы патрабавалі адстаўкі прэзідэнта краіны Александра Вучыча. Той перагледзеў рашэнне. Замест каменданцкай гадзіны увялі забарону збірацца групамі больш за 10 чалавек. Аднак акцыі пратэсту не сціхлі. Каранцінныя захады, якія ў гэтай краіне былі ці не самымі жорсткімі ў Еўропе, адмянілі на пачатку чэрвеня дзеля правядзення парламенцкіх выбараў, на якіх упэўнена перамагла прэзідэнцкая партыя. Праз некалькі тыдняў лік новых выпадкаў інфікавання пачаў расці. У Сербіі, краіне з насельніцтвам 7 мільёнаў, каронавірус выявілі амаль у 18 тысячаў чалавек. 370 хворых на COVID-19 памерлі. Анастасія Русецкая, Белсат. На сёння гэта ўсё. У студыі для вас працаваў я, Валер Руселік. Дзякуй за ўвагу. Заставайцеся з Белсатам.